Доброе утро, уважаемые телезрители. Доброй раницы, кажу я вам, бо у нашу студию уже завитала наша Наталья Бибикова. Доброй раницы. Доброй раницы. Слухаем тебе уважліва. Доброй раницы, Денис, Светлана. Доброй раницы, поважаныя тэлегледачы. Сёння вітаю вас з асаблівай асалодай, таму што падзей так шмат, і гэта натхняе, правда? Жыццё ідзе прыгожае, чароўнае і захапляльнае, і працягвае нас развіваць і даваць нам магчымасць адчуць штосьці сапраўднае. І як заўжды у мяне для вас ёсць падарункі, квіткі. Так, але сёння недзеля тэатральнай залы, я заклікаю вас да тэлефонаў. Сёння, увага, першы, хто трапіць до нас у эфир, атрымае квіткі на канцэрт легенды сусветнай папулярнай музыкі Томаса Андерса. Нямецкі поп-спевак і кампазітар, былы саліст дыска гурта Modern Talking Томас Андерс выступіць 24 траўня на сцэне Палаца спорту. Папулярны нямецкі спевак прадставіць праграму з хітоў і новых кампазіцый. Канцэрт Томаса Андерса нікога не пакіне абыякавым, бо ўжо 3 дзесяткі гадоў яго песні слухаюць і перапяваюць. Для мінскай публікі спевак падрыхтаваў лепшыя песні ў жывым выкананні, самыя папулярныя хіты мінулых гадоў, а таксама зусім новыя кампазіцыі з новага альбома. Усё гэта будзе суправаджацца эфектным відэашэрагам і маштабным светлавым шоу. Томас Андерс ужо не першы раз наведвае сталіцу са сваімі непаўторнымі канцэртамі і кожны раз з трапятаннем чакае новых сустрэч з мінскай публікай. Харызматычны, абаяльны, бліскучы вакал спевака, яго пластыка і манера трымацца на сцэне. Усё гэта ўбачыць і адчуе кожны, хто прыйдзе на канцэрт сусветнай зоркі 24 траўня. І каб трапіць на гэтую падзею, дзякуючы праграме «Добрай раніцы, Беларусь», адкажыце вось на якое пытанне. Усе мы ведаем песні Томаса Андерса і ведаем, што яго вельмі любяць у краінах былога СССР. А ці здолееце вы адказаць, якую з песень нашых, савецкіх, калісьці ў 2009 годзе аднойчы выканаў Томас, і з таго часу гэты твор амаль заўсёды ў спісе яго плейліста, калі спевак выступае ў нас. Вельмі вядомая песня, падкажу, што яна гучала ў знакамітым савецкім фільме і напісала яе Александра Пахмутова. Чакаю вашых званкоў і працягваю распавядаць пра астатнія неверагодныя культурныя падзеі, што ахапілі нашу краіну. Заўтра, 18 траўня, вялікі тэатр оперы і балета Беларусі будзе рады вітаць вас на вечары аднаактных балетаў «Маленькая смерць», «Санеты» і «6 танцаў». Балеты на музыку, а не под музыку Моцарта, знакамітага Іржы Кіліана «Маленькая смерць» і «6 танцаў» бессюжэтныя, а гэта хітраспляценне паэтычнай бяссэнсіцы, якой у залежнасці ад настрою культурнага багажу гледача наражае тыя ці іншыя падтэксты і выклікае разумны, інтэлігентны смех і непадробнае захапленне. І санеты на музыку Пітера Уорлака ў пастаноўцы Александры Ціхаміравай. Пра тое, што ў кожнага з нас ёсць любоў і мара, а таксама два пачатка – чорнае крыло і белае крыло. Я ўпэўнена, што гэтыя творы закрануць любога гледача, схадзіце абавязкова. А вы памятаеце, што павінна адбыцца 19 траўня ноччу? Калі забыліся, я нагадаю, усе музеі свету адчыняюцца на начны рэжым. Знакамітая ва ўсім свеце ноч музея абавязкова адбудзецца і ў нашай краіне і прапануе мінчанам дзясяткі забаўляльных праграм. Некаторыя з арт-пляцовак у гэтым годзе ўпершыню аб'ядналіся, каб арганізаваць для наведвальнікаў яшчэ больш захапляльныя мерапрыемствы. З самага цікавага 14 лакацый на тэму форма колера ў Нацыянальным мастацкім музеі, дзе, напрыклад, ілюзію колеру створыць оперная дзіва Аксана Волкова. У музеі гісторыі Вялікай Адчыннай вайны можна будзе ператварыцца ў захавальніка ў гульне метамарфозы. Музей гісторыі горада Мінска прапануе паўдзельнічаць у гіперквесце «Музейны дэтэктыў». А ў музеі гісторыі тэатральнай і музычнай культуры Беларусі жадаючых навучаць рухацца па правілах фокстрота, танга і іншых парных танцаў. І яшчэ шмат усяго неверагоднага, не прапусціце, уявіце сабе. Можна вандраваць усю ноч з музея ў музей. І яшчэ адно, гэта нельга прапусціць ні ў якім выпадку. З 18 па 21 траўня ў Мінску пройдзе 10-й міжнародны фестываль тэатраў лялек. У праграме 14 спектакляў з 7 краін. Упершыню будуць прадстаўлены калектывы з Ірана, Балгарыі, Іспаніі. Падзяліцца сваёй творчасцю прыедуць лепшыя тэатральныя кампаніі Францыі, Ізраілі, Расіі і ўсе дзяржаўныя тэатры лялек Беларусі. А гэта не менш цікава, чым замежныя пастаноўкі. Падчас фестывалю адбудуцца
майстар-класы і дыскусіі, гледачам пакажуць жанравую разнастайнасць сучаснага тэатра лялек, спалучэнне харэаграфіі, пантамімы і класічных формаў тэатра нікога не пакіне абыякавым. Мне здаецца, што квіткоў ўжо няма ні на што, праўда, але паспрабаваць варта. Гэта неверагодны жанр тэатральнага майстэрства і, магчыма, нічога падобнага вы больш не ўбачыце. Ну, вось такія падзеі. Цяпер давайте вернемся да сусветнай папулярнай музыкі і нашага замежнага госця Томаса Андерса. Хто так моцна жадае трапіць на яго шоу, што здолеў да нас датэлефанавацца? Добрай раніцы. Добрай раніцы. Ці ёсць у нас званок? Ёсць, звонок ёсць. Добрай раніцы. Як ваше імя? Доброй раницы, доброй раницы. Як ваше імя, скажыце? Як? Людмила, Людмила, вельмі прыемна. Давайте адказваць. Людмила. Вельмі прыемна, пачула ўжо. Давайте адказваць на пытанне, якую з нашых савецкіх песень у 2009 годзе аднойчы выканаў Томас Андерс, і з таго часу гэты твор амаль заўсёды ў спісе яго плейліста. Людмила? Да. Это песня «Нежность». Так. Нежность Пахмутовой. Песня «Нежность». Мабыць, трошки проспяваеце? Людмила, Я могу проспевать. давайте, Светлана. Опустела без тебя земля, как мне несколько часов прожить, так и падает. Так, Людмила, не сада. кладите трубку. Наш редактор расскажет вам, где и как вы сможете забрать квитки на концерт Томаса Андерса. І я жадаю вам правесці дзіўна гэты вечар, атрымаць асалоду ад канцэрта і ўсім, як заўжды, жадаю адпачываць культурна. Менавіта гэтую песню ён спявае на англійскай мове. Ты здзівіўся, Дзяніс? Вось як. Так. Ага. Ну, а зараз дякую, Дякую, вялікі вялікі, дякую, Наташа. Наталя. Главное, вельмі добрая думка про тое, што белае і чорнае крыло ёсць у кожным чалавеку. Вялікі дзякуй за гэту думку.